Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Хачу шчыра сказаць, што мне вельмі хацелася даўно сустрэцца ў маёй праграме «Суразмоўцы» з гэтым чалавекам, хаця ў жыцці мы сустракаліся не раз. Гэта Вітаўт Чаропка, пісьменнік, гісторык, хаця увогуле ён часта гаворыць, што ён не пісьменнік і не гісторык, но мы пра гэта пагаворым яшчэ. А зараз я пачну з цытаты. «Мой абавязак вярнуць беларусам імёны іх слаўных продкаў, каб іх сузор'е зіхацела над Беларуссю». Так вось лічыць мой сённяшні гость. Вітаўт Чаропка, пісьменнік, гісторык, нарадзіўся ў 1961 годзе ў Мінску. У 1980-х працаваў на мінскім трактарным заводзе. З'яўляўся членам літаб'яднання «Крыніцы» пры газеце «Чырвоная змена». У 1990 годзе стаў рэдактарам часопіса «Хрысціянская думка», а з 1993 часопіса «Спадчына». Далей працаваў загадчыкам аддзела выдання «Беларуская мінуўшчына». З 1998 года супрацоўнічае з беларускім гістарычным часопісам. Літаратурнай творчасцю займаецца з 1982 года, а дэбютаваў у друку ў 1988. Аўтар гістарычных раманаў, гісторыка-літаратурных нарысаў, артыкулаў па гісторыі Беларусі. Я сказаў на самым пачатку, што ў адным з інтэрв'ю, і гэта пацвердзіла Людміла Рублеўская, якая брала з табой інтэрв'ю нядаўна ў «Звяздзе», што ты лічыш сябе не пісьменнікам і не гісторыкам, так? Справа в том, што гэта меня лічаць так, гістарычны пісьменнік. Вось. А гісторыкі кажуць: «Ну ты ж займаешся літаратурай, ты ж ніякі не гісторык». Вось, і даводзіцца вот так балансаваць на мяжы. Ну, это заўсёды так, як калі чалавек займаецца некай памежнай такой навукай, ці не навукай, ці творчасцю, скажем, гэта, ну, вот гісторыя і літаратура, і не належыш ні да адных, ні да іншых, тут знаходзішся на памежжы. І ты лічыць не сваім, і ты лічыць не сваім. Мы гутарым у бібліятэцы. Вось у нацыянальнай бібліятэцы. Для цябе бібліятэка — гэта месца працы, таму што, працуючы на трактарным заводзе, напэўна, першыя звесткі пра гісторыю, пра тое, чым ты хочаш займацца, ты браў менавіта ў бібліятэцы. Да, я браў, ну, я скажу, не ў гэтай бібліятэцы, у старай нашай, так званай Ленцы, на Кірова там быў будынак, там якраз быў беларускі аддзел. Там я прападаў вельмі шмат. Там гэта былі добрыя часы, там прыходзілі яшчэ людзі. Я зараз не ведаю, прыходзяць чытачы, потому что інтэрнэт адабраў частку чытачоў ад бібліятэк. А тады ты прыходзілі вельмі такія, ну, может, асобы. Сапраўды, там Мікола Ермалович працаваў, Навуменка, вот, прыходзілі такія, просто класікі прыходзілі. Я зараз, Анатоль Грыцкевич, напрыклад. І давалі кнігі табе, і давалі тыя людзі, якія прыходзяць. Ты з імі зносіўся, ты з імі так, знаёміўся і, як кажуць, адно да аднаго, і яны падкідвалі нейкія табе ідэі. Нават па гісторыі, вот я памятаю, што мы доўга-доўга размаўлялі з Ермаловичем, кожны раз сустракацца, размаўлялі нейкія пытанні вот па гісторыі, па начальнай гісторыі Вялікага княства Літоўскага, адкуль гэты князь взяўся, адкуль гэты князь, у него там шмат нейкіх пытанняў еще не было вырашана, и вот он хотел вот неяк докопаться там все. Там, ну, это вот то, что зараз мы пазбаўлены, шмат чего пазбаўлены, потому что то, что берешь информацию, скажем, в интернетах, это, да, она может выдать тебе, ну, богатую информацию, але не на нацыянальным узроўні. Эта информация проходит, и все, но тебе не откладывается, потому что любая там информация, якую я браў в бібліятэцы, яна з нейкай гісторыяй, там, потому что кніжку некую трэба было замовіць, а кніжкі прыходзілі, скажем, месяцамі прыходзіцца чакаць, там, паміж бібліятэчнаму там некаму абмену, там, з Піцера мне прыходзіла кніжкі там 19 стагоддзя, яна былі адзіныя ў Саюзе. Вось, недавно глядзеў эту кніжку, замовіў в інтэрнэце, и выдали, ну, сканировали, выдали скан, и я смеялся, когда я бачыў в этой книжке мои пометки. То есть вот моя рука засталась в истории. Дарэчы, адзін мой харошы знаёмы, пісьменнік, сказаў, што ты быў кумірам яго пакалення, таму што вось тыя першыя кнігі, якія ты пісаў пра гісторыю, ну, атрымалі высокі водгук. Якая, дарэчы, была першая кніжка, якая выйшла ў цябе? Вот яна ляжыць, дарэчы, і самае дзіўна, што вот уже яна, это цэлая, як кажуць, гісторыя. Вот «Храм без Бога», ну, у меня нават яе няма дома. Самае дзіўна. Ну вось тут у нацыянальнай бібліятэцы ёсць, І вот полюбуйся вы на сваю запланавалі з кнігу. 15 года перавыданне, і вот цяжкая была дорога до друка и «Храма без Бога», потому что это было за советские часы тады. Ну як же там, это гісторык, это же Глінскі, а было ці гэта бітва? Короче, куча рецензий было, куча, один рецензент писал одно, другое другое, хотя там были довольно пристойные люди. Кастусь Тарасов и Анатолий Сидорович, то есть люди, якія ну, падымалі мой узровень і пашыралі, потому что я прыйшоў з завода в эту Ты слесарам Беларусію. працаваў ці токарам? Не, я плаваў металл. Прыйшоў у літаратуру чалавек рабочы. І гістарычныя звесткі, і пра гісторыю. Конечно, былі самыя розныя рэцэнзіі, і, можа быць, такая была так снабізм такі, вот як это ён можа, значыць, вот, ну, неяк так адкрываць тое, што павінна адкрываць толькі пісьменнікі, толькі гісторыкі. Не, я не скажу, что такого вот некая такая. Было супрацьстаянне на ўзроўню такое выдавецкам, на 6 гадоў праляжала эта кніжка. Але сярод гісторыкаў, наадварот, тады вот неяк всё радаваліся, што нешта ёсць, нешта друкуецца, потому что трэба было прабіваць, трэба не было гэту сцяну, якую паставілі перед нашим мінулым, перед нашей гісторыяй. Потому что, скажем, я сам вот па крохах всё это збіраў. Дарэчы, вось твоя цытата: «Усялякі раз, калі заканчваеш пісаць нарыс пра чарговага героя, адчуваеш сум, нібыта развітваешся з добрым сябрам». Колькі такіх сяброў ты назбіраў? Ну, где-то за сотню будзе. Вось, Ну, таму вот, а што з кім не хацелася найбольш развітвацца? Ой, я нават не магу сказаць, з кім. Вось яны неяк, вот неяк яны прыходзяць, быццам бы ўжо ўсё ты зрабіў, напісаў, і раптам нейкія новыя заказы. Вот, там, трэба напісаць такое эсэ, там, вот, я ў «Звезде» веду там рубрику «Пантэон Беларусі», уже каля, ну, там уже за 80 постацей. И это просто такую биографию сказать. Нарадзіўся там, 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 бацькі такие, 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 як у нас любят, вот это я называю халтура. Ці написать такое образное эссе про человека. Это довольно складана, это уже литература. Литература про реальную асобу, про человека. Дарэчы, ці не ў гэтым феномен вот зараз нон-фікшана, таму што вот канкрэтныя біяграфіі людзей, канкрэтныя звесткі пра людзей часам не менш цікавыя, чым вобраз, створаны пісьменнікам, вот, скажам, як ты гаворыш, прыхарошаны ці нейкі прыдуманы троху, ці нейкі абагульнены. Просто, наверное, читаешь, стал больше разумнейшы, больше адукаваны. Сам жыве в этом реальном свете и ведаеш, что не все так гладко бывает. А тым больш у тыя часы, калі там войны шли, калі ты полководец, ясно, что ты будешь жорсткі і с непрыяцелем, ты будешь жорсткі і с сваімі жаўнерамі, якія не падчыняюцца там дысцыпліне, ёсць уставы, ты будешь дзейнічаць. І тут, хочешь не хочешь, ты, у некі канфлікт уступае твоя асоба, ты, ён уже не, як кажуць, не пушысты, не ружовы. Конечно, мне важно, я і выбіраў гэтыя асобы, якія, ну, штосьці зрабілі для Беларусі. Яны радзіліся тут, жылі. Ось. Их там называют, там, бывает, что вот это поляки, ці вот это там какие-то литовцы, там еще никто. Это не важно, кто, як яны называли, як іх там, у іх пашпартоў не было, прабачце. Яны жылі на гэта, яны пакінулі тут, ну, масу помнікаў у храмах, у нейкіх падзеях, у літаратурных творах, у філасофіі займаліся, палацы пабудавалі. Яны перадалі нам гэту спадчыну. А вот як мы гэту спадчыну захаваем, разве это уже ад нас залежыць. Ну, дарэчы, вот все твои кнігі, вот і «Уладары Вялікага Княства», і «Лёсы ў гісторыі», «Імя ў летапісе», яны якраз сведчаць пра тое, што, ну вот, мы павінны памятаць, мы павінны ведаць. А ты сказаў пра дыялектыку развіцця асобы. Вось якая дыялектыка развіцця асобы у Вітаўта Чаропкі, які, акрамя літаратуры, гісторыі, яшчэ захапіўся выяўленчым мастацтвам? Вот это мастацтва у меня жыво ў душы, і неяк она вот, я вот начал писать про наших мастакоў, вот в том же БГЧ нашем, там и про Хруцкого, и про Ваньковича, про Наполеона Орту, там целый цикл был. Ну, вот тут Борис Крепок выдал все две книжки такие, ну, я решил, что он зрабіў добрую справу, і мне неяк трэба переключаться на іншае. Вот я задумаў роман, якраз і ён уже напісаны, першая частка уже надрукавана у «Полымя», часопісу, новым годзе, «Паўшы анёл», і там галоўны герой мастак. И вот так мне захотелось вот погрузиться в эту атмосферу, самому нешта памаляваць, нешта так. Вот купил я так и фарбы, и пачаў. Дома крыкаў, воплей, там, ну, карацей кажучы, звар'яцеў хлопец. Ну вот с 14 года нешта так крэмзаю, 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 нешта атрымліваецца, нешта не атрымліваецца. Ну, в прынцыпе, я кажу, у нас занадта шэры свет. Это у нас зараз вот теперь добрая зима, снег, вот все это неяк нас нават радуе. На солнце мало. Я вот когда пачаў маляваць, я заўважыў, што у нас солнца мало. Я не глядзеў на небо, зараз я небо вывучаю, зоркі вывучаю. Гэта цудоўна, нешта Як Богданович напісаў, калі глядзеў на сонца, я мне сонца асляпіла вочы. Вот, да. Вітаўт, засталося толькі загадаць табе пытанні нашай апытанкі, традыцыйнай апытанкі. Калі ласка, працягні фразу «Беларусь гэта». Беларусь гэта все мы. Калі у цябе была б такая магчымасць, з кім бы вот са сваіх асоб гістарычных ты б у першую чаргу хацеў сустрэцца і пагаварыць? Я бы хотел с Кузьминичем вот сустрэцца и поговорить. Скажы, калі ласка, вось якія тры месцы ты бы вызначыў, дзе варта пабываць кожнаму? Конечно, там палац Нешинский, палац Мирский палац, может быть, там Лидский палац, но от другого боку и София там Полоцкая мне цікавіць, і там Маламажэйская, і Брэсцкая крэпасць, і Хатынь, ну ж нашмат чаго ёсць пабываць. І трэба, пэўна, пабываць там у трох месцах, дзе нешта згублена там, нешта дарагое табе. Вось, на радзіме сваёй, так сказать, малую там. Вот я вырос у вёсцы у бабулі. Я уже забылся, калі там я был. Потому что вот тут вот няма часу выехать. Вот там бы я б хотел побыть. Хотел побыть там, где я был счастливый. Што ты зараз чытаеш і якія, можа быць, творы апошняга часу цябе найбольш зацікавілі? Апошнім часам взял пятитомник Куприна, прочитал, да. Вот зараз я взялся за американских пісьменнікаў. Шмат было ў 19 стагоддзі добрых, класных амерыканскіх пісьменнікаў, якія ўплывалі там нават на развіццё літаратуры 20 стагоддзя. Ну і апошняе пытанне, што для цябе родная мова? Для меня гэта сакральная мова. Это тая мова, на якой ты не будешь там ругаться, нешта штодзённа казаць. Это сакральная мова. Это мова для меня, это мова творчасці, это мова молитвы. Ну што ж, дзякуй, дзякуй вялікі, жадаю табе поспехаў, новых кніжак. А нашым тэлегледачам нагадаю, што сённяшнім маім суразмоўцам быў пісьменнік Вітаўт Чаропка. Усяго найлепшага, да пабачэння.